Міністерства ўнутраных справаў урэшце прызнала падзенне баявых дронаў на тэрыторыі Беларусі. Ці Літва замінуе мяжу з нашай краінаю. Перамовы прадстаўнікоў Вашынгтону і Масквы ў Эр-Рыядзе. Пра гэта ды не толькі ў сённяшнім выданні «Аб'ектыву». З вами Юлія Лабанова. Вітаю спадарства і запрашаю. Раней пра залёты дронаў у Беларусь паведамляў беларускі гаён. Цяпер праблему агучваюць самыя сілавікі. Гэтак намеснік міністра ўнутраных справаў Мікалай Карпянкоў нечакана прызнаў. Баявыя беспілотнікі падаюць на тэрыторыю краіны рэгулярна і нават раскрыў частку гэтых інцыдэнтаў. Кацярына Гардзеева падрабязней. Они вот прямо вот между домов вот падают, на дорогу падают, до дома остается 50-60 метров. Падзенні баявых дронаў у беларускіх гарадах адбываюцца кожны тыдзень, прызнаўся камандуючы ўнутранымі войскамі Беларусі Мікалай Карпянкоў. Пра небяспеку ад беспілотнікаў сілавік распавёў у інтэрв'ю прэсавай службе МУСу. Калі гаворка ідзе пра дроны, якія залетаюць на тэрыторыю Беларусі, то гэта дроны так званыя «Шахед». Дрон типу «Шахед» можа знішчыць цэлы паверх альбо некалькі кватэраў шматпавярховіка. Дрон типу «Шахед», якія лётаюць над Беларусю, могуць знішчыць цэлы дом. У асобнай зоне рызыкі памежнай з Украінаю тэрыторыі. Менавіта там фіксуецца асноўная колькасць падзенняў БПЛА. Паводле тэлеграм-каналу «Беларускі гаён», што спыніў сваю працу 7 лютага, толькі ў пачатку мінулага месяца дроны падалі ў Валожыны, Мазырскім і Гомельскіх раёнах, а таксама ў самім Гомлі. У Хойніках жа беспілотнік зваліўся проста каля будынку дзіцячай школы мастацтваў. Дрон боевой – это вещь, которая несет смерть. Это вещь, которая несет разрушение. Там находится много поражающих элементов. Болты, гайки, винты. То есть задача какая? Взрывчатка взрывается, ударная сила разносит все эти маленькие части, они разлетаются на десятки метров в сторону для того, чтобы повредить как можно больше не зданий, людей. Пакуль жа дэтанавалі толькі тыя апараты, што падалі ў далечыні ад цывільных аб'ектаў. Адсутнасць людскіх ахвяраў ад магчымых выбухаў Карпянкоў патлумачыў своеасабліва. Бог охраняет Республику Беларусь. Вот сколько они в полях падали, столько они взрывались. Зрэшты, разбіраюцца з дронамі, што трапляюць у Беларусь не толькі найвышэйшыя сілы, але і атрады спецыяльнага рэагавання. Сапёры скануюць беспілотнікі, што разбіліся, рэнтгенам, каб вызначыць тыпу выбуховай начынкі – асколачна-фугасны або тэрмабарычны зарад. Пасля дроны разміноўваюць або падрываюць на спецыяльных палігонах. Падыходзіць да апаратаў да прыезду сапёраў небяспечна. Самостоятельно к ним не подходить, не трогать, потому что там могут быть заложены таймеры на разминирование, не знаю, какие-то датчики на наклон, поднятие, и все равно может произойти взрыв. Летась у паветраную прастору нашай краіны трапілі 395 беспілотнікаў, паведамляў маніторынгавы праект «Беларускі гаён». Чые ж дроны залетаюць у Беларусь, расійскія ці украінскія, Карпянкоў не ўдакладніў. Можа аказацца так, што палёт праз тэрыторыю Беларусі для украінскага дрона па тэрыторыі Расіі ён больш бяспечны. Аднак, тым не менш, рашучая большасць гэтых дронаў, а можа быць і ўсе, тых, якія падаюць на тэрыторыю Беларусі, выбухаюць альбо не выбухаюць, гэта расійскія дроны. Паводле Карпянкова, цяпер для барацьбы з беспілотнікамі над Беларусю створаны спецыяльны купал бяспекі, а кожнае спецпадраздзяленне абсталяванае сучаснымі сістэмамі нейтралізацыі беспілотных аб'ектаў. Аднак такая абарона каштуе краіне дорага. Сёлета выдаткі на вайсковыя патрэбы краіны выраслі больш, чым на 1 мільярд рублёў. Кацярына Гардзеева, Белсат. Слава Украіне! У Белдзяржфілармоніі словы прагучалі з вуснаў адной з глядачак музычнага спектаклю тэатру самаабвешчанай Луганскай Народнай Рэспублікі. Прапагандыстка Ксенія Лебедзева, якая сталася сведкаю, запусціла хвалю цкавання жанчыны ў сваім тэлеграме, пасля чаго кабету затрымалі. Лебедзева назвала вокліч «Слава Украіне» жахлівай правакацыяй, а глядачку нацысткай ды бандэраўкай, де заклікала дапамагчы ў ідэнтыфікацыі жанчыны. Сёння ў тэлеграм-каналах прапагандыстаў з'явілася паведамленне, што жанчыну знайшлі. Вітальны украінскі вокліч у зале пачулі па заканчэнні рок-оперы «Распятае юнацтва».
Гэта спектакль Луганскага музычнага тэатру пра дзейнасць мясцовай падпольнай моладзевай арганізацыі ў часы Другой сусветнай вайны. Тэатр адгастраляваў па Беларусі са спектаклямі ў Менску, Віцебску, Бабруйску і на тэатральным форуме «Март-Кантакт» у Магілёве. У Эр-Рыядзе праходзіць сустрэча прадстаўнікоў Вашынгтону і Масквы. Для далейшага ж абмеркавання умоваў замірэння ў Саудаўскай Аравіі застаецца і украінская дэлегацыя. Перамова адбываецца на фоне расійскага ўдару па Сумах, у выніку якога параненыя амаль 80 асобаў, у тым ліку дзеці. Наколькі наблізіліся бакі да замірэння, распавядзе Андрэй Сульжыц. Сустрэча дэлегацыя ў Расіі і ЗША праходзіць у закрытым рэжыме. Журналістаў нават папрасілі пакінуць тэрыторыю гатэлю, дзе праходзяць перамовы. Аднак напярэдадні планы ЗША на перамовах акрэсліў дарадца Белага дому ў справе бяспекі Майкл Уолтс. Гэта спыненне атак на энергетычную інфраструктуру, а таксама бяспека суднаходства ў Чарнаморскім рэгіёне. Мы паразмаўляем пра спыненне агню ў Чорным моры, каб абодва бакі маглі перамяшчаць збожжа і паліва, а пасля пагаворым пра кантроль на лініі фронту, каб яе замарозіць. І пасля ўжо пра шырэйшы і сталы мір. Расія і ЗША нібыта маюць агульнае разуменне неабходнасці рухацца да ўрэгулявання, каб спыніць вайну ва ўкраіне. Аднак паводле прэс-сакратара Пуціна Пяскова ўсё яшчэ ёсць шмат аспектаў, якія неабходна прапрацаваць. Працягвае сваю працу ў Эр-Рыядзе і украінская дэлегацыя, каб правесці чарговы раунд кансультацыяў з ЗША адразу пасля перамоваў з расійскім бокам. Адмысловы прадстаўнік Дональда Трампа Кіт Келлог распавёў, як выглядае працэдура перамоваў. Гэта будуць перамовы паводле прынцыпу блізкасці. То бок адная група будзе ў адным пакоі, другая група ў другім. Яны будуць сядзець, размаўляць, хадзіць туды-сюды. Нешта накшталт чаўночнай дыпламатыі ў гатэлі. Напярэдадні прайшлі перамовы паміж ЗША і Украінаю. Паводле дарадцы кіраўніка офісу прэзідэнта Сергея Лешчанкі, яны датычыліся двух асноўных пытанняў: спынення агню на моры і вяртання ўкраінскіх палонных, як вайсковых, гэтак і цывільных, у тым ліку дзяцей. Уладзімір Зяленскі назваў працу дэлегацыі канструктыўнаю. Размова даволі карысная, праца дэлегацыі працягваецца. Але што б мы цяпер не гаварылі з нашымі партнёрамі, трэба даціснуць Пуціна да рэальнага загаду прыпыніць удары. Хто вайну прынёс, то і мусіць яе забраць. Агулам ва ўкраіне трымаюцца думкі, што вынікі перамоваў мусяць задаволіць абодва бакі. Если нам предложат вариант, который не будет созвучен нашим надеждам и чаяниям, если мы посчитаем, что все жертвы тогда, если мы согласимся на этот вариант, были зря, мы никогда на этот вариант не согласимся. Нягледзячы на актыўныя перамовы з часу ранейшай дамоўленасці пра спыненне ўдараў па энергааб'ектах, Масква і Кіеў запусцілі адно па адным больш за 1000 дронаў. Аднак са звестак выдання Bloomberg Вашынгтон спадзяецца, што пагадненні наконт замірэння падпішуць да Вялікадня, 20 красавіка. Андрэй Сульжыц, Белсат. У Літве заявілі пра магчымасць замінаваць мяжу з Беларусю і Расіяй. Раней Польшча і краіны Балты абвясцілі намер выйсці з Атаўскай канвенцыі, якая забараняла мець супрацьпяхотныя міны. Што з гэтага можа атрымацца, высвятляў Вітаўт Сіўчык. Не толькі плот і калючы дрот. Міны. Міны на мяжы з Беларусю. Крычаць загалоўкі медыяў. Днямі з такой заявай выступіла Міністэрства абароны Літоўскай Рэспублікі. На польскі ўзор паўночна-ўсходняя флангавая сцяна можа быць абароненая рознымі ўмацаваннямі. У тым ліку, але не толькі, супрацьпяхотнымі і супрацьтанкавымі мінамі. І рэгіянальныя партнёры плануюць шукаць фінансаванне еўразвязу, каб дасягнуць гэтай мэты. Аднак апытаны Белсатам эксперт звяртае ўвагу. Пакуль ідуць толькі дыскусіі, часам далёкія ад рэальнай вайсковай практыкі. И супрацьпяхотные мины наўрад ці з'явятся ў лясах на Віленшчыне. Если будет противопехотные мины, так значит опасность не только для людей, но также и для зверей. Что, опять же, эти минные поля будут ни к чему. Говоря также о том, что минные поля не могут долго лежать по стандартам НАТО, противотанковые мины не могут лежать под землей или в земле больше, чем 140 дней. Да таго ж, каб размясціць супрацьпяхотныя міны, Літоўскай Рэспубліцы трэба выйсці з Атаўскай канвенцыі, што забараняе выкарыстоўваць і вырабляць такое негуманнае ўзбраенне. На мінулым тыдні міністры абароны краінаў Балты і Польшчы дэкларавалі, што ў сувязі з расійскай агрэсіяй у рэгіёне збіраюцца выйсці з пагаднення.
Але юрыдычна скасаванне канвенцыі магчымае толькі праз паўгода пасля заявы. Сама kwestia min to jest Пытанне мінаў – гэта сродак у руках патэнцыйнага абаронцы на выпадак агрэсіі. Гэта не вобраз з 20-го стагоддзя, дзе велізарныя мінныя палі проста раскладаюць. Дзяржава мусіць мець сродкі, адпаведныя міжнародным абставінам. Але далейшае адгароджванне ад Беларусі, дзе пануе прарасейскі рэжым Лукашэнкі, сапраўды працягнецца. У Польшчы збіраюцца ажыццяўляць вялікі інфраструктурны праект «Шчыт-Усход». Свой план рыхтуюць і літоўцы. То есть или углублять мелиорационные рвы, чтобы они могли стать в будущем противотанковыми рвами. Также сделать или иметь склады, где сложены различные фортификационные изделия. Пакуль межы краінаў еўразвязу з Беларуссю ўжо апынуліся пад сталаю гібрыднаю атакай. Толькі за мінулыя 3 дні ў Польшчы зафіксавалі больш за 300 спробаў перайсці мяжу нелегальна. У польскія патрулі кідалі камяні. Паводле адмыслоўцаў, такія правакацыі могуць працягнуцца і падчас узмацнення мяжы. Вітаўт Сіўчык, Белсат. Нацбанк вызначыў курсы валютаў на 25 сакавіка. Долар і юань крыху патаннелі, еўра і расійскі рубель умацаваліся. Ці варта набываць долары цяпер? Мы спыталі у эканамісткі Настасьі Лузгіной. Поэтому здесь нужно смотреть вот на какую-то краткосрочную динамику, исходя из этого уже принимать ваши инвестиционные какие-то решения. То есть это не будет каких-то там резких скачков происходить в течение 1-2 дней, если там что-то серьезное, катастрофическое не произойдет в мире. Вот, поэтому в любом случае будет время для принятия взвешенного такого решения вот, в случае необходимости покупки иностранной валюты. Кожная 4-я асоба на планеце мае сухоты, то бок носяць у сабе ўзбуджальніка хваробы. Аднак толькі 5% носьбітаў пачынаюць хварэць. Большасць пры гэтым можа вылечыцца. Тым не менш, Сусветная арганізацыя здароўя б'е трывогу. Колькасць варыянтаў сухотаў, устойлівых да ўсіх вядомых лекаў, расце. У Сусветны дзень барацьбы з сухотамі Антон Бяздольны разбіраўся з сітуацыяй з інфекцыяй у нашай краіне. Захваральнасць на сухоты ў Беларусі рэзка знізілася. Летась выявілі 13,5 новых хворых на 100 тысячаў насельніцтва. За год да гэтага іх было 17 на 100 тысячаў. У той жа час Сусветная арганізацыя здароўя ў 2023 зафіксавала рэкордную колькасць выпадкаў захворвання ў свеце – 10,5 мільёнаў. В 2023 году туберкулез, вероятно, стал основной причиной смерти от инфекционных заболеваний, превзойдя COVID-19. Он также стал причиной почти в 2 раза большего числа смертей, чем ВИЧ и СПИД. ВИЧ і СНИД – гэта дадатковыя фактары рызыкі. Кожны 10-ы хворы на сухоты ў Беларусі мае вірус імунадэфіцыту. Праз гэта найбольш часта ў нашай краіне сухоты выяўляюць на Гомельшчыне. Гэты рэгіён лідар паводле ВІЧ-інфікаваных. У той час, калі ў Менску гэты паказнік меншы ўтрая. Пры гэтым, дзякуючы сучасным схемам лячэння, большасць хворых удаецца вылечыць. Показатели смертности за последних 8 лет с 16 по 24 год снизился 4,5 раза, с 3,5 до 0,8 на 100 тысяч населения. Показатель заболеваемости населения туберкулезом снизился с 50 на 59%. І САС, і беларускія лекары б'юць трывогу. Расце колькасць выпадкаў сухотаў з так званай высокай лекавай устойлівасцю, калі на бактэрыю не дзейнічаюць ніякія антыбіётыкі. Хаця на Еўропу, у тым ліку і Беларусь, прыпадае толькі каля 2% хворых, складаныя формы тут выяўляюць найчасцей у свеце. Так, например, 1 из 4 новых больных туберкулезов и 1 из 2 ранее леченных пациентов в этом регионе имеет лекарственно устойчивую форму заболевания. Особенно Восточная Европа и Центральная Азия. Нягледзячы на паветрана-кропельны спосаб распаўсюджвання, сухоты немагчыма падхапіць на вуліцы. Патрэбны доўгі кантакт з хворым, да прыкладу, працяглае знаходжанне ў адным памяшканні. Таму ва ўсім свеце найбольш уразлівая група – людзі ў зняволенні. Якраз для пенітенцыярнай сістэмы характэрна найбольш распаўсюджанасць этой лекаваўстойлівай формы сухоту, якая найцяжэй паддаецца лячэнню. А прычына гэта вядомая. Гэта ў асноўным
перапынкі ў лячэнні. Людзі, калі іх, напрыклад, затрымліваюць, яны змяшчаюцца ці ў ЧУ, ці ў следчыя изолятары, і тут якраз адбываюцца перапынкі, найчасцей перапынкі ў лячэнні. Палітвязні ў Беларусі неаднаразова сведчылі, што ў якасці ціску да іх у камеры наўмысна падсаджвалі хворых на сухоты. Аднак вядомы толькі адзін пацверджаны выпадак захворвання палітычнага зняволенага. У 2022 годзе сухоты выявілі ў актывіста і блогера Паўла Вінаградава. Такія гісторыі ёсць, але на самой справе ніхто это не будзе рабіць наўмысна. Па-першае, хаця б таму, што людзі з актыўнай формай туберкулёза, з актыўнай формай сухотаў, яны небяспечныя для супрацоўнікаў. Нягледзячы на існую праграму выкаранення сухотаў, пакуль не ўдалося нават распрацаваць дзейсныя вакцыны. Адзіным надзейным сродкам барацьбы застаецца прафілактыка, то бок рэгулярная флюараграфія. Рабіць яе дактары рэкамендуюць раз на год. Антон Бяздольны, Белсат. У Беларусі ўсплёск дзіцячага грыпу. Выданне «Наша Ніва» са спасылкаю на педыятра ў Беларусі паведамляе, што дзеці сёлета пераносяць захворванне цяжэй, чым дарослыя. Малыя доўга не крыяюць і часта цярпяць ад ускладненняў, сярод якіх бранхіт, атыт і пнеўманія. Паводле адмыслоўца пачынаецца грып тыпова з галаўнога болю да высокай тэмпературы, што не збіваецца. Доктар прагназуе, што пасля вясенніх канікулаў, якія ўжо пачаліся, сітуацыя будзе паляпшацца, а ў красавіку захворванне пойдзе на спад. На будучыню ж варта загадзя рабіць прышчэпкі, бо прышчэпленыя дзеці хварэюць лягчэй. Тэрапеўты, якія працуюць з дарослымі, адзначаюць, што ў іх гэткай цяжкой сітуацыі не назіраецца. І да навінаў спорту. Менская «Дынама» показала найлепшы вынік за час удзелу ў кантынентальнай хакейнай лізе. Зубры занялі 4-е месца ў заходняй канфедэрацыі па выніках рэгулярнага чэмпіянату. Расце колькасць наведнікаў матчу. Што ж прывяло «Дынама» да гістарычнага поспеху, ды што чакае каманду наперадзе? Ян Федарович. Хакейная менская «Дынама» перамагло ў заключным матчы рэгулярнага чэмпіянату КХЛ клуб «Сочи» 6-2. У выніку зубры занялі ў турнірнай табліцы рэкордна высокае для сябе месца. Пацаны, большое спасибо. Первый раз команда закончила на 4-м месте. Минская «Динамо», да? Здорово. Такой небольшой шажок. Ну, пацаны, еще раз сказал, самое интересное, это начинается, да? С победой! Наперадзе «Дынама» чакаюць гульні першага раунду плэй-офф. Супернікі зуброў у серыі да 4 перамог хакеісты маскоўскага ЦСКА. «Дынама» ўпершыню ў сваёй гісторыі пачне гульні плэй-офф на хатнім лёдзе. Игры уже, можно сказать, через 2 дня будет уже игра, и поэтому держим себя в тонусе в игровом. Да, конечно, круто, что начинаем дома, потому что болельщик — это наш 6-й игрок, а важно начать серию хорошо. Заўзятары сталіся важным фактарам поспеху «Дынама». Сёлета на Менск-арэне зафіксавалі рэкордную колькасць аншлагаў. Расце і сярэдняя наведвальнасць. Лічбы асабліва ўражваюць, калі параўнаць іх са звесткамі 5гадовай даўніны. Тады «Дынама» перажыло значнае падзенне цікавасці заўзятараў, ды трывала асацыявалася з Александром Лукашэнкам і Дмітрыем Баскавым. 20-го года прайшло ўжо 5 год. За гэты час дзеці сталі ўжо там падлеткі дарослымі людзьмі, і я не кажу про тое, што там страніца перагорнута, але я кажу про тое, што жыццё працягваецца, і для людзей гэта проста насамрэч такі добрая магчымасць неяк так цікава час правесці. Хакейная «Дынама» надзвычай актыўна працуе з заўзятарамі на гульнях і ў сацсетках, а таксама ладзіць сацыяльныя акцыі. На гэтым фоне практычна незаўважанымі праходзяць, напрыклад, калектыўныя паходы беларускіх гульцоў клубу на датэрміновае галасаванне ў гэтак званых выбарах. Бо калі паглядзець проста ролікі на канале «Дынама», гэта сапраўды выглядае вельмі цікава, вельмі нармалёва, і так, это все тое ж наратывы абрасоўваюцца, але просто зроблена насамрэч якасна. Зрэшты, сапраўды гістарычным гэты сезон для «Дынама» стане ў выпадку ўдалага выступу ў плэй-офф. Раней менскі клуб 8 разоў удзельнічаў у разыгранні Кубку Гагарына, але ніводнага разу не пераадолеў бар'еру першага раунду. Першая гульня з ЦСКА пройдзе ўжо 26 сакавіка. Ян Федарович, Белсат.
Даведацца актуальныя навіны вы можете таксама ў нашым тэлеграме. QR-код з адрасам на вашых экранах. Падпісвайцеся, калі вы жывяце не ў Беларусі. У аб'ектыве ж гэта была ўся інфармацыя. Літаральна праз імгненне глядзіце Белсат онлайн. Агляд самых цікавых публікацыяў на нашым сайце. Не пераключайцеся. Рэпрэсіі ў Беларусі не толькі не слабеюць, а нават узмацняюцца, так лічаць міжнародныя эксперты, якія атрымалі мандат Рады правоў чалавека ААН для расследавання фактаў парушэння ў нашай краіне. У матэрыяле на нашай старонцы можна пачытаць пра першы даклад групы на 58-й сесіі Рады правоў чалавека ААН у Жэневе. У каментары Белсату старшыня групы Карына Маскаленко падкрэсліла, што экспертная група прапаноўвала лукашэнкаўскім уладам супрацу і магчымасць выказаць сваю пазіцыю. Але тыя не толькі не здолелі пераканаўча прадэманстраваць, што абараняюць правы чалавека, але нават агулам адмовіліся прызнаваць мандат экспертнай групы. Абыходзіцца з нашай групы, нібы мы былі самазванцамі. Мы атрымалі гэтыя паўнамоцтвы пастановы Рады правоў чалавека. Вы навошта прыходзіце на Раду правоў чалавека, калі вы не паважаеце яе пастановы? Вы чаму адмаўляецеся ад супрацы, калі ў вас ёсць што сказаць у апраўданні тых фактаў, якія мы маем? Афіцыйны Менск назваў даклад міжнароднай групы контрпрадуктыўным і тупіковым. Аднак самыя эксперты мяркуюць, што расследаванне ўсё ж дапаможа прыцягнуць вінаватых да адказнасці. Некалькі матэрыялаў на нашай старонцы прысвечанае святкаванне Дня волі. У адным з іх падрабязна ды з фотаздымкамі распавядаюць пра ўчорашняе святочнае шэсце, што прайшло ў Варшаве. Другі матэрыял прысвечаны адзначэнню Дня волі як у Беларусі, так і ва ўсім свеце. Лукашэнкаўскія ўлады і дзяржаўная прапаганда працягваюць называць нацыянальныя сімвалы нацысцкімі, а значэнне БНР для беларускай дзяржаўнасці ігнаруюць. Але беларусы ўнутры краіны працягваюць адзначаць Дзень волі, хоць і таемна. Калі цяпер у нас няма магчымасці выйсці на вуліцу і прайсціся пад сваім сцягам, бо гэта небяспечна, гэта не значыць, што мы яго не святкуем. Партызанем, збіраемся на кухнях, ладзім свае імпрэзы, сустракаемся з сябрамі. Сёння ў думках мы разам з усімі вольнымі беларусамі, дзе б яны не знаходзіліся. І мы ўсё роўна верым, што зможам і пераможам. Беларусы за мяжою, нягледзячы на пагрозы з боку беларускіх спецслужбаў, выходзяць на вуліцы, каб адзначыць Дзень волі разам. У Вільні прайшоў святочны сплаў на байдарках, а ў Беластоку адбылася малітва за беларускі народ, а пасля мітынг і канцэрт. На нашым сайце можна знайсці таксама пералік імпрэзаў, якія яшчэ адбудуцца ў розных гарадах свету. У Беларусі праходзіць прызыў на вайсковую службу. Наколькі бяспечна цяпер служыць у беларускім войску і што рабіць, каб вас не паслалі на вайну? Адказы на гэтае пытанне шукалі нашыя калегі са старонкі. Афіцыйны Менск усё мацней прывязваецца да Расіі, што ваюе з Украінаю і плануе сёлета супольнае з беларускім войскам вучэнні. Пры гэтым легальных магчымасцяў не служыць у беларусаў усё менш. Прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў пытаннях абароны і нацыянальнай бяспекі Вадзім Кабанчук адзначыў у каментары Белсату, што войска ніколі не было бяспечным месцам. Але хоць адкрыта адмовіцца ад выканання загаду немагчыма, у вайскоўцаў, якія атрымаюць загад, напрыклад, рухацца ў бок Украіны, ёсць розныя механізмы, як гэты загад не выканаць ці сабатаваць. Падрабязней пра ўсе асаблівасці сёлетняга прызыву, а таксама пра магчымасці ад яго ўхіліцца ці атрымаць адтэрмінаванне чытайце ў матэрыяле на нашай старонцы. Праз пацяпленне клімату сезон кляшчоў у Беларусі пачынаецца раней і доўжыцца амаль увесь год. Медыкі паведамляюць, пацыентаў, якіх пакусалі кляшчы, сёлета ўжо амаль 20. Вялікі матэрыял на старонцы belsat.eu прысвечаны гэтай тэме. Нашыя калегі не толькі тлумачаць, чым небяспечныя кляшчы, але і распавядаюць, як ад іх засцерагчыся, ды што рабіць, калі пазбегчы укусу не ўдалося. Сярод найважнейшых правілаў засцярогі – высокі абутак і даўгія рукавы, а таксама галаўны ўбор і выкарыстанне ахоўных сродкаў. Не варта сядзець на траве без посцілкі, трэба пазбягаць хмызняку і высокай расліннасці. Варта рэгулярна аглядаць вопратку. У дома можна патрэсці адзенне над ваннай, бо клешч можа паўсці па вопратцы каля гадзіны, перш чым прысмактацца. Калі ж клешч усё ж прысмактаўся, трэба выдаліць яго як мага хутчэй. Чым даўжэй ён застаецца на скуры, тым вышэйшая рызыка заражэння небяспечнымі інфекцыямі. Як правільна выдаліць кляшча, куды занесці на аналіз і што рабіць, калі пацвердзілася заражэнне барэліёзам ці клешчавым энцэфалітам, чытайце на нашай старонцы. Дзень волі ўжо заўтра, і пакуль беларусы за межа святкуюць адно з галоўных нацыянальных святаў, Лукашенка з помпаю рыхтуе інаўгурацыю.
Разбяром тэму ў студыі Белсат ужо праз імгненне. Таксама ў эфір завітае блогер Вадзім Ацей, якога на радзіме абвясцілі ў вышук. Запрашаю. Беларусы працягваюць адзначаць Дзень волі, адное з галоўных святаў нашай незалежнасці. Ключавыя падзеі – гэта маршы ў сталіцах Польшчы і Літвы. І калі ў цэнтры Варшавы імпрэза адбылася напярэдадні, то ў Вільні збор запланаваны на заўтра о 18 гадзіне на Лукійскім пляцы. Там адбудзецца мітынг, а затым шэсце да пасольства Беларусі. Тым часам Александр Лукашенко на 25 сакавіка прызначыў сваю інаўгурацыю. Чаму дыктатар выбраў менавіта такую дату? Паглядзім у сюжэце. Аналізуючы гэтую падзею, эксперты падкрэсліваюць, што інаўгурацыя прызначаная на самы позні з магчымых тэрмінаў. Яна супадае з важным нацыянальным святам Днём волі. 25 сакавіка 1918 года была абвешчаная незалежнасць нашай першай тытульнай дзяржавы – Беларускай Народнай Рэспублікі. Таксама ёсць імавернасць, што ўлады заўтра ў Беларусі запаволяць хуткасць інтэрнэту і абмяжуюць доступ да сацыяльных сетак, як гэта было летась у студзені, калі фіксаваліся перабоі ў працы Ютубу ды іншых каналаў сувязі. Тым часам прапаганда ў сваіх пабліках ужо ўсцяж анансуе інаўгурацыю. Паводле праўладных медыяў, у Палац Незалежнасці запрасілі больш як 1100 асобаў. Анансуецца, што картэж Лукашэнкі праедзе па цэнтры сталіцы ў суправаджэнні эскорту матацыклістаў. Дзеля гэтага перакрыюць рух транспарту на праспектах Незалежнасці і пераможцаў. У 2020 жа годзе працэдура ўваходу Лукашэнкі на пасаду кіраўніка дзяржавы на фоне пратэстаў рыхтавалася таемна і прайшла у закрытым рэжыме. Абмяркуем гэтую тэму з палітычным аналітыкам Вадзімам Мажэйкам, які ўжо далучыўся да нашага эфіру. Вітаю вас. Привіт. Я прапаную на пачатку крышачку не засяроджваць увагу на даце, але звярнуць увагу на наступныя факты. Калі ў 2020-м Лукашенка ладзіў інаўгурацыю патаемна, то сёлета з вялікай помпай праўладныя каналы ўжо анансуюць гэтае мерапрыемства, кажуць пра колькасць гасцей, распавядаюць, што ўсе дзяржаўныя каналы, YouTube-платформы будуць асвятляць інаўгурацыю ў рэжыме онлайн. Навошта гэта патрэбна? Сапраўды, нетрымаў згадалі, што ў 2020 годзе інаўгурацыя была таемнай, і, адпаведна, цяперака хочацца зрабіць, так мовіць, насуперак, максімальна дасягнуць медыйнага эфекта. Таму тут для ўлады быў і плюс, і мінус. І мінус відавочна ў тым, што проста бязбожна зацягнулі з інаўгурацыі, дацягнулі да апошняга тэрміна. Было бачна, як фактычна там месяц пасля этой імітацыі выбараў беларускія дыпламаты ледзь выбівалі проста віншаванне на свеце. У выніку на лукашэнкаўскім сайце публікавалі нават віншаванні, дзе няма слова віншаванне, неясна каго віншуюць, чым віншуюць, узгаданы не выбары, нішто. Карацей, ўсё, што можна, высягвалі. І, адпаведна, так, цяпер дацягнуўшы да апошняга ўжо, атрымалася, што і ўрад прызначылі. І першы афіцыйны візіт у Расію адбыўся, пры тым, што яшчэ не было інаўгурацыі. Фактычна, нават па лукашэнкаўскай імітацыі былога прэзідэнта, а не новага. Але ў выніку так, цяпер ужо дацягнуўшы, цяпер ужо імкнуцца зрабіць максімальна іміджава, каб была максімальная колькасць запрашэнняў, каб усё ў рэжыме онлайн паказаць, каб перакрыць праспекты тым праездам і нават загадзя анансаваць. І, безумоўна, тут вельмі важны складнік – гэта жаданне перахапіць медыйную ініцыятыву. Пул першага прост пісаў, што спадзяецца, што 25 сакавіка яны будуць па ўсіх соцсетках, а не Дзень волі. Так яны не ўзгадывалі, але, відавочна, што яны хочуць перабіць. Да таго ж і адключэнне інтэрнэта, каб беларусы ў Беларусі ў гэты дзень бачылі максімальна лукашэнкаўскія наратывы. І таму, мне здаецца, для ўсіх, для нас і для незалежных медыа гэта выклік, каб не было такога, што 25 сакавіка ва ўсіх загалоўках будзе зноў адзін Лукашенка, а недзе там на апошнім месцы Дзень волі. Вось важна тут не падволіваць прапагандзе і не рабіць ім такіх падарункаў.
Але, як вы згадалі, заўтра плануецца запавольванне інтэрнэту, прынамсі так сцвярджае выданне «Наша Ніва». Будзе закрыты доступ да некаторых рэсурсаў, сайтаў незалежных, а за мяжой таксама не будуць даступныя некаторыя платформы і рэсурсы. То ці выглядае на тое, што ўсё ж такі рэжым апасаецца, што павестку днём волі можна будзе перабіць ягоную інаўгурацыю? Безумоўна, бо калі б рэжым адчуваў сабе абсалютна так моцна ў інтэрнэце, то не было б праблемы ўсё блакаваць. Не было б праблемы, не было б патрэбы прызнаваць экстрэмісцкім і Белсат, і мае соцсеткі ў тым ліку. Відавочна, гэта ўсё прыкметы таго, што так у іх няма некага панавання ў інтэрнэце, якое б ім хацелася. Таму так вельмі важна, каб усе гэты козырыкі у нас у руках ёсць, то што моцныя незалежныя інфармацыйныя каналы, каб мы яго напоўніцу самі выкарыстоўвалі, і каб 25-го пісалі не пра тое, колькі там матацыклістаў Лукашэнкі. Вось гэта напісаў пол першага. Ну, это понятно, лукашэнкаўская прэс-служба. Вось навошта я сёння чытаю ва ўсіх незалежных медыа, колькі будзе матацыклістаў навокал Лукашэнкі. Гэта абсалютна неважна, гэта неістотная інфармацыя. І куды цікавей пачытаць, як учора прайшоў, напрыклад, марш у Варшаве. Як вы слушна заўважылі, як заўтра будзе акцыя на Лукішках у Вільні. Таксама я ведаю, што заўтра на раніцу запланавана будуць падымаць каля літоўскага сейма белы сцяг уздымаць. Таксама важная навіна. У Вашынгтоне мэр абвесціў, што будзе марш, што вельмі афіцыйна на зімволі. Вось такія рэчы значна больш важныя, чым тое, колькі там матацыклістаў навокал Лукашэнкі. Таму давайте ўсе памятаць, што так, лукашэнкаўцы генеруюць інфанагоды, так, гэта іхная праца, а наша праца звяртаць увагу на сапраўды важнае і не дазволіць ім скрасці наше свята, скрасці заўтра інфармацыйную аджэнду. Ну і цяпер давайте вернемся да даты. Ўсё ж такі гэтае рашэнне прызначыць на дзень волю інаўгурацыю. Жаданне адпомсціць нелаяльным беларусам ці мэты больш глобальныя, на вашу думку? Ну, якія ж больш глобальныя? Больш глобальная, бо гэта гістарычная дата. Ведаеце, можна таксама ў гісторыю, прынамсі, у гэтым годзе трапіць, што вось 25 сакавіка адбылася інаўгурацыя. Я мяркую, гэта сапраўды наўпрост вось такое змаганне на адным полі. Так, дастаткова цікавы моцны ход зайсці ў гэты дзень, бо, канешне, гэта выклік для нас, каб лукашэнкаўцы не скралі нашу павестку дня, але таксама і для іх гэта выклік, каб у гэты дзень пісалі не толькі пра дзень волі, каб і пра іх напісалі. Таму так, цікавы інфармацыйны ход, які, дарэчы, прызнае важнасць свята 25 сакавіка для беларусаў, бо, знаеце, не цікава красці тое, што ніхто і не заўважае. Не, 25 сакавіка гэта сапраўды гістарычна, ўжо больш за 100 год наше галоўнае свята, вельмі важная дата. Мы памятаем, як цудоўна адзначалі БНР-100 у Менску, каля опернага. Мы бачым, як, дарэчы, зараз каманды арганізатараў, хто ў эміграцыі, хто ў турме, як Паша Белавус, якому жадаем проста хутчэйшага вызвалення. І гэта ўсё так, ілюстрацыя таго, што ўлады гэта бачаць, яны звяртаюць увагу на то, наколькі мы моцны. І таму вельмі важна, каб мы самі не думалі, што ўсё, Лукашенко тут ўсё перамог, усё яго ў кармане. Не, гэта толькі ён хоча, каб мы так думалі. А насамрэч, калі яны спрабуюць у нас украсці наше свята, то тым важней, каб мы ўсе годна адсвяткавалі 25 сакавіка, каб мы самі памяталі, што для нас значыць гэты дзень, каб мы ў гэты дзень так ці схадзілі на акцыі ў тых гарадах, дзе яны праводзяцца, альбо далучыліся да нефармальнага святкавання, альбо, власна, самі арганізавалі нешта ў тым горадзе, ў тым мястэчку, дзе мы знаходзімся. Але так, вельмі важна, каб мы самі ўсё гэта памяталі. І так у нас лукашэнкаўцы спрабуюць скрасці. Так, Паша Белавуса, ці там Эдуарда Пальчуса, ці іншых арганізатараў БНР-100, так, няма з намі на волі, каб яны маглі нам нешта арганізаваць. Але тым больш, мне здаецца, адказнасць на кожным з нас. Кожны з нас мусіць памятаць заўтра, што мы зрабілі, каб сапраўды дзень волі, ягоная гісторыя, ягоны сэнс былі ў фокусе ўвагі беларусаў. А гэта свята нашай незалежнасці, і гэта варта памятаць і святкаваць. У нас ёсць яшчэ адно меркаванне. Намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету, лідар НАУ Павел Латушка
Перакананы, што дзень волі ў будучым будзе святам незалежнай і вольнай Беларусі без Лукашэнкі. Прапаную паслухаць і вернемся да нашай размовы. Дзень волі – гэта свята беларускай нацыі. І гэта свята належыць нашай гісторыі. Нацыя, беларускі народ захаваюцца. І захаваецца гэта гістарычная дата. Лукашенко адыдзе. І гэта фактычна імгненне ў гісторыі. Зразумела, што Лукашенко спрабуе скарыстаць гэтую дату нібы для таго, каб даць імпульс, пасыл, што я таксама выступаю за незалежнасць і суверэнітэт. Але гэта фэйкавая гульня. Бо, па-першае, Лукашенко не прэзідэнт. Ён не абраны беларускім народам. Ён узурпаваў пасаду, сфальсіфікаваў выбары і не мае права займаць пасаду кіраўніка дзяржавы. Па-другое, ён можа дэклараваць все, што заўгодна, але верыць трэба фактам і дзеянням. Апошняе, што робіць Лукашенко, ён выступае ў Савеце Федэрацыі Расіі і кажа, што пакуль Беларусь не ўвойдзе ў склад Расіі. Калі пакуль не ўвойдзе, то калі ўвойдзе? Хочацца спытацца, ці мае права такі чалавек называць сабе прэзідэнтам краіны? Калі ён фактычна падпісаў дамову аб гарантыях бяспецы паміж Беларусю і Расіяй, якая дае магчымасць расійскім войскам уваходзіць на тэрыторыю Беларусі ў неабмежаванай колькасці, прадаўшы дэ-факта ваенны суверэнітэт нашай краіны. Таму гісторыя Дня волі, яна застанецца, яна перайдзе з 20-го стагоддзя, яна сёння ў 21-м стагоддзі. Я перакананы, што гэта свята будзе святам незалежнай і вольнай Беларусі, без Лукашэнкі. Вось сапраўды мы можам за мяжой святкаваць дзень волі, узгадваць штогод, але сітуацыя ўнутры Беларусі такая, што блакуюць інтэрнэт, забараняюць любыя святочныя імпрэзы апошні час. Ці не станецца, на вашу думку, так, што сярод беларусаў, якія засталіся там, сярод новага пакалення, гэта дата ўжо не будзе такой знакавай? 25 сакавіка ў розныя часы, ў розныя гады святкавалася па-рознаму. Калісьці гэта былі такія традыцыйныя апазіцыйныя мітынгі, якія сваю аўдыторыю збіралі. Калісьці гэта сапраўды як БНР-100 каля опернага былі проста велічэзныя гарадскія святы, цудоўныя яскравыя. Так мы бачым, што зараз гэта больш у падполлі, але зрэшты, як мы бачым, увогуле паміж тым, калі было 25 сакавіка 1918 і потым часамі незалежнай Беларусі, паміж гэтым былі савецкія часы і таксама, мякка кажучы, не было магчымасцяў такого святкавання, як іх няма і цяпер. Але цёмныя часы праходзяць, а незалежнасць Беларусі застаецца. І застаецца яна, у тым ліку, дзякуючы намаганням тых, хто не забывае нашу гісторыю, хто не забываецца пра нашу незалежнасць, хто не здае яе, як яе здае Расіі Лукашенка. І так, магчыма, мы не зможам выйсці там на вуліцы беларускіх гарадоў у гэты дзень заўтра. Але, безумоўна, мы ўсе можам размаўляць пра гэта са сваімі блізкімі, сваімі сябрамі, віншаваць адзін аднаго. Распавядаць сваім дзецям, сваім сябрам, што гэта за дата, з чым мы віншуем, зняпраўджваць міфы, прапаганды і тлумачыць, што гэта не нейкія там вышваргнцая пазіцыя, а наадварот, гэта свята тых, хто клапоціцца пра незалежнасць Беларусі, хто хоча вольнай, незалежнай Беларусі, як гэтага хацелі заснавальнікі БНР ужо больш за 100 год таму. Вось гэта тое, што можа рабіць кожны з нас, і можна ўвечары заўжды сабрацца з сябрамі, падняць бакал, куфаль ці гарбаты, кубак за нашу незалежнасць і, дзякуй Богу, падымаць кубкі і збірацца з сябрамі разам не забаронена нават у лукашэнкаўскай Беларусі і наўрад ці можна забараніць. Ну а гэта ж дзень свята, і святкаваць святы з сябрамі – гэта добры, лагічны і зразумелы фармат. Дзякую вялікі. Вадзім Мажэйка, палітычны аналітык, быў госцем студыі Белсата, і мы абмяркоўвалі інаўгурацыю Лукашэнкі ў дзень волі, які адбудзецца ўжо заўтра.
Гардзянскі блогер і былы палітвязень Вадзім Ермашук, вядомы як Вадзімаці, афіцыйна абвешчаны ў вышук. Пра гэта хлопец паведаміў у сваіх сацыяльных сетках. Ягонае фота з'явілася на інфармацыйнай дошцы каля аднаго з аддзяленняў міліцыі ў горадні. Ермашука абвінавачваюць на падставе адразу некалькіх артыкулаў крымінальнага кодексу: спрыянне экстрэмісцкай дзейнасці, знявага прадстаўніка ўлады і знявага суддзі. Вадзіма Ермашука затрымалі яшчэ ў 2021 годзе. Тады ён адбыў 40 сотняў адміністратыўнага арышту, а пасля яго асудзілі на 3 гады калоніі за нібыта знявагу Лукашэнкі і глумленне з дзяржаўных сімвалаў. Падчас зняволення блогер перажыў вялікі ціск з боку адміністрацыі і меў нізкі статус у калоніі. Вадзімаці выйшаў на волю летам 2024 і затым пакінуў Беларусь. За кратамі, сцвярджае Ермашук, ягонае здароўе было падарванае. Ён не мог своечасова атрымоўваць неабходнай медычнай дапамогі, а пасля вызвалення ў яго была выяўленая злаякасная меланома. Ініцыятыва BuyHelp, якая цягам 3 месяцаў дапамагала Ермашуку падчас ягонага перабывання ў Польшчы, урэшце пастанавіла спыніць гэтую дапамогу. Таксама ён атрымаў адмову ў працягу пражывання ў варшавскім шэлтары. Прадстаўнікі фонду патлумачылі такі крок парушэннем дамовы з боку Вадзіма, у тым ліку раскрыццём канфідэнцыйнай інфармацыі. Ну што ж, Вадзім Ермашук ужо ў нашай студыі. Вітаю вас. Добрый вечер. Як вы ўспрынялі навіну пра абвяшчэнне вас у вышук? Ну, я понимал, что это произойдет, потому что еще когда я был в Гродно, мой инспектор говорил: если ты уедешь там или что, то мы тебя подадим в розыск. Потому что всегда им вопросы задавал, не боялся их. Вот, привет, кстати, ему. Бог, это помста за то, что вы не молчали? Это была помста за то, что я не молчал. Я не молчал даже, когда освободился. И люди уже за меня там боялись. Я посетил и тюрьму, и народных депутатов, и сенатора. И пришел в тюрьму, в то место, где меня катовали. Я пришел к начальнику тюрьмы задать вопрос: за что? Вось, уласна, чаму вы не молчали? Я думаю, что гэта неверагодна складана распавядаць пра катаванні, пра знявагу, пра здзейкі на падставе і сексуальнай арыентацыі, і на падставе грамадзянскай пазіцыі. Чаму вы вырашылі пра гэта распавесці адкрыта? Ну, потому что об этом все молчат в основном. И даже люди, которые уезжают, стараются молчать об этом. Тем более этот аутинги, обо всем, что они со мной сделали, я считаю, это должны говорить о низком статусе, должны говорить. Потому что мало кто об этом скажет. И многие, кто выйдет, кто был в низком статусе, будут бояться сказать вам. А я считаю, что у меня сейчас такой голос, идет самый громкий голос, как я говорю, который может говорить все, что хочешь, потому что я уже прошел самый низ. А што б вы параілі тым людзям, якія таксама праходзяць праз вось такія катаванні? Не молчать. Не молчать. Это вы знаете, вот как жертва и насильник. Многие жертвы же молчат. А мы же, белорусы, получается, жертвы режима. И когда мы молчим, они продолжают нас катовать. Што гэта за артыкулы, паводле якіх вас абвясцілі? Оскорбление судьи и этого, ну, короче, оскорбление судьи, содействие экстремистской организации, соответственно, наверное, там, ну, тоже Белсат, там, я не знаю, интервью, когда даешь, и оскорбление должностного лица опять. Ну, короче, вот в итоге где-то 10... Мы можем только здогадываться, что это... Что могло я в Инстаграм скинул некоторых судей, которые... Я все фамилии запомнил. Я всех запомнил людей, которые издевались надо мной, которые принимали участие в моих издевательствах. Я их все имена, фамилии я запомнил. Вот мой блокнот еще в тюрьме, когда у меня спрашивали, я там говорю, завел блокнотик, типа, кто хорошо ко мне относится, кто плохо. И вот меня спросили, где твой блокнот? Я говорю, в голове. Я всех помню, всех по имени, и каждый человек должен помнить, чтобы потом обнародовать эти имена, и потому что чтобы соседи знали, чтобы люди, и это должен каждый белорус делать так. Ці некім чынам, на вашу думку, гэты вышук адаб'ецца на вашем жыцці тут, або ніякім чынам апроч? Я не знаю, я живу сердцем, я то, что чувствую, то и делаю. Например, у меня арестовали квартиру. Сразу же после первого интервью, когда арестовали квартиру, они ее разгромили всю. Они ее все там уничтожили, порвали, фотографии, все. Это был привет, когда 26 числа был президентские выборы, и у нас акция была в Варшаве. И после этого они передали еще привет. Эти телеграм-каналы, привет беглым всем через меня передали. Вот. И вы знаете, что самое страшное? Это делается на уровне местном. Я сам с Гродно, и это не на уровне республиканском, это не был приказ. Это делают местные власти, местные правоохранители, особенно, наверное, Губопик меня не любит гродненский. И это они делают от себя. Им разрешили делать все, что они захотят. Или же они это сами сделали.
потому что вроде бы и санкций, ничего прокурора, если я помню, ну, понимаю, не было. Я сейчас с родными не сильно общаюсь, потому что они меня в том же время не поддерживают, как бы, и переживают, но не поддерживают, потому что я уже прошел, они переживают, конечно, за меня, за мое здоровье, потому что у меня опять следующая операция Вось, будет. власне, про здоров'я і хотіла запитати, яка тепер ситуація? В среду операция очередная, 4-я. Давайте нагадаем, может быть, нашим глядачам, что сталося, які наступствы? Ну вот у меня онкология, 2 операции, вот сейчас 2-я операция паховая грыжа двухсторонняя, остеохондроз, псориаз на нервном. Я понервничаю, соответственно, псориаз начинается. Потом гастрит, желудок под язвой уже почти, хелибактеры лечил. Ну и психологическое подорвано здоровье. У меня целая куча болезней. И хотел бы, вот я не знаю, BuyHelp, у меня разошлись такие немножечко плохие отношения с BuyHelp и с Левончиком, которые отказали мне в поддержке. Потому что, знаете, почему я думаю это? Я как не просил, а я не то, что требовал, я просил, говорю, то, что вы должны, ну, как я политзаключенный, потому что я в любую прихожу в больницу или что, и мне дают таблетки, это все это денег стоит. Я думаю, потому что я очень дорого стоил, и решили мне просто отказать. Ну, BuyHelp, у свою чергу, гэта тлумачыць разгалошеннем асабістых Это неправда. Это неправда, потому что никто никому я не разглашал ни особистых звездок, ничего. Просто у нас был давно этот разговор, и угрозы эти были всегда мне, типа, мы с ними... Изначально у меня не заладилось с ними. А так все нормально. Ну, сейчас я обратился к Светлане Тихановской. Ну, будем что-то думать, потому что мне сейчас надо каждые 3 месяца наблюдаться у онколога, плюс вот эти операции. И то я эти операции делал за свой счет, ну, как бы и выбивал уже от польского государства, которое, спасибо большое Польше, и спасибо большое, что они нас хоть как-то поддерживают, даже в медицине, пока мы получаем международную защиту. BuyHelp, вядома, што ён як бы і не можа пастаянна і стала дапамагаць усім палітвязням. Іх вялікая колькасць, іх вялікая чарга. Я, напэўна, не буду казаць пра гэтую сітуацыю, я не ведаю, што сталася на самом деле. Ну да, давайте уже, пусть будет на их совести. Я не хочу это, я просто не хочу выносить этот ссор из избы, понимаете, потому что ебатьки, которые там в Беларуси, они будут хвататься за это. Мне здесь помогли, мне здесь есть хорошие люди. Так, але вы чалавек публічны, што рабіць тым, хто не выходзіць і не кажа пра свае праблемы? Куды звяртацца? Як жывецца? И эти люди должны не молчать и звертаться, потому что многие, ну не помогли, ну ничего. Тем более человек, который отсидел политически, эта инициатива, они им помогают, должны. А многие даже не обращаются, некоторые, просто через знакомых, через друзей. А у меня такая армия поклонников, говорю, друзей и знакомых, которые я всегда говорил, не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. И это действует. Што на дадзены момант яшчэ вам патрэбна? На дадзены момент, вот я сейчас снимаю жилье, как бы сбор прошел на Байсол, помогли. Ну, будет на жилье, на медицину мне пока хватит. Ну, и дальше буду смотреть работу. Я очень хочу работать, но пока не могу, понимаете, тяжело. Сейчас делаю операцию опять. И все говорят, почему я не работаю? Так у меня операции идут одна за одной, понимаете. Ну, я, может быть, ну, не знаю, кем буду. Ну, пока блог веду, начинаю свой этот... пойду переучусь, может, на парикмахера, дизайнера, пойду мейкап делать. Возьмете меня к себе на Белсад. Представьте, чому ні? Звісно, це не я вирішаю, але, ведаеце, зайздрошчу, може бути, вашому оптимізму і тому, як ви світла глядите у будучыню. Так, і по-другому зважаючи никак. на ваші проблеми со здоров'ям і увогуле не просту життєву ситуацію, щоб ви порадили людям ось психологічний спокій, як заховати, як вірити у те, що життя може тут наладитися, а не глядячи на те. Вы знаете, я всегда был на позитиве. Меня жизнь сломала всю... Ну, я здесь 10 лет стал сиротой. Потом у меня были проблемы, но я отучился. У меня очень отличная семья, которая меня вырастила, моя мама и сестра. И мне какие-то вся жизнь давала испытания. И я всегда, вот знаете, чуть-чуть улыбкой. Надо улыбаться. Улыбка спасет мир. И вот учителя мои еще в школе, в университете, техника говорит: Ермашук, ты своей улыбкой пробьешь себе дорогу. Так что улыбайтесь. Ви вядзеце блог, жылі ў горадзе. Ці вы ведаеце, як выглядае цяпер сітуацыя ў вашым горадзе? Я смотрю иногда за блогером, за всем, я в шоке. Город меняется, город серый становится. Меняется. А вы понимаете, вот смотрите, протесты, когда были в 2020 году, какие вышли все креативные, яркие люди. Кстати, ЛГБТ-сообщество и квир-сообщество Беларуси, там большинство было людей в Минске, в разных городах, которые поддержали Светлану. Какие были креативные плакаты, лозунги, эти вот... А кто... И эти все люди сейчас уехали. Это вся вот культура, там и актеры, и художники, дизайнеры, у меня литераторы, там я не знаю кто, экономисты, юристы, философы. Это умные люди выходили.
А кто там остался сейчас? Ну, конечно, не в обиду, остались нормальные тоже, кто-то скрывается, но в основном там осталась вот эта вот серость. И я называю наше общество серое всегда. Почему меня арестовали? Потому что я показывал, как должен быть жить свободный человек, который не должен не спрашивать ничего. Но такие там не нужны, там должны роботы быть. Вот БРСМовцы. Там остались БРСМовцы, которые загоняют БРСМ у нас в Беларуси с самого начала, поддержка типа Лукашенки, молодежи. Вот там такие остались. Но есть і другий бок медалі, што ўсё ж такі не ўсе такія адважныя, не ўсе выказваюць сваю грамадскую пазіцыю і гатовыя на тое, што іх могуць рэпрэсаваць, што яны могуць сесці за краты. Ну, понятно, страх у всех. Ну, я вот очень много прочитал литературы, когда сидел в зоне. И вот я, знаете, вот помню книгу «Побежденные» Римская Корсакова. Вот не помню, как ее зовут, это вторая фамилия в скобочках, именно Римская Корсакова запомнил. «Побежденные». И там, знаете, вот в 20-30-е годы, когда поезд ехал, везли в ГУЛАГ людей. И люди не боялись, выбегали, кидали сигареты. Конвоиры, некоторые стреляли, некоторые кричали. И люди в то страшное время без интернета делали такие поступки, кидали в вагоны, там уже мертвые лежали некоторые, кидали сигареты, булку. 20-е, 30-е годы. А как спасали людей в 20-е, 30-е годы? У меня репрессированная моя прабабушка, прадед. Спасали друг друга, фамилии меняли, помогали. Моя бабушка была Пан, стала Пекарской. Люди помогали. А что сейчас мир интернета? И чего бояться? Если каждый взял бы интернет, взял бы, закрылся в своем доме, показал, все, у нас капец, ничего бы не сделали. А получается, люди все, ой, мне страшно. А что мы сделаем? И толпа выходит, а что мы сделаем? А что мы сделаем? И я когда сказал, что... Мне говорит, Вадим, зачем ты винишь белорусов? Конечно, я не то, что виню белорусов, я просто говорю, что белорусы в своем роде виноваты, что с нами так делают. Потому что они молчат. Як можна, я поцікавлюся, як змяніў вас 20-й год? Власна, вы тады не пабаяліся, выйшлі... Я не вышел не с 20-го года, я с 10-го года вышел. Яшчэ раней. Бачыце, як змяніў вас гэты досвед і досвед пратэсту, досвед не баяцца казаць праўду, досвед, магчыма, таксама турмы, не самы лёгкі. Што змянілася ў вас? Я всегда такой был. Меня так воспитали. Все считают, что, например, там, если человек из ЛГБТ-сообщества или где-то ты должен быть не сильным, а вы знаете, что многие люди гораздо сильнее. Как мне комментарии писали на YouTube-канале, там, что вот такие люди еще надо гордиться. Потому что я никогда не молчал. Ни в школе, ни в университете, ни в Беларуси. Я ходил на прямых связях с мэром, губернатором. Там, ну, они же такие люди. Я потому что отношусь к людям вообще. Хоть ты Трамп, там, Путин, для меня вы одинаковы. Как бы вы одинаковые люди, как бы... Все мы в бане одинаковые, в туалет одинаково ходим. Я так говорю это, понимаете? Почему это есть разграничение? Мир, это, я за мир без границ. Мир — это наша общая земля, где мы хозяева. Каждый человек по-своему. А у нас об этом забывают люди. Ці будете святкаваць Дзень волі? Конечно. Конечно, буду святковать. И, перед операцией, у меня за следующий день операция. Это мне мой хирург, он, кстати, тоже экстремист наш, белорус, спасибо ему, и который мне помогает в этом. Он и онкологию проверил, и сейчас операцию будет делать. Мы хотели 24-го, 24-го, 25-го, но решили с 25-го на 26-го, что 25-го я где-то вышел там или что-то, и потому что обычно 23-го, и там я поеду в другой город делать операцию, не здесь. Конечно, буду святковать. И еще, кстати, я хочу сказать большое спасибо вас, так я не знаю, Алисе Сармант, представительница ТГ Хауса, которая, если вы, может, знаете, слышали про нее, она очень помогает политзаключенным именно ЛГБТ-сообщества и квир-персонам, которые переезжают из Беларуси. А сейчас идет очень большие репрессии на людей, ЛГБТК, это правда. И спасибо ей и за то, что она им помогает. Можна яшчэ пацікаўлюся пра вашу асабістую гісторыю? Калі я не памыляюся, ваш малады чалавек быў у Літве і таксама чакаў на статус. Я надеюсь, вы будете со мной дружить, я вам открою тайну, которую еще никто не знает. У нас с Спиридовичем Денисом была свадьба 20-го. Вау, я вас віншую. 20 марта. Для того, чтобы помочь, переехать ему и все. Даже мои родные сейчас все будут в шоке. И надеюсь, потом мы расскажем. У нас есть видео, еще этого никто не знает. Сейчас мы официально муж и муж. Для Беларуси это впервые. Тым больш, мы вас віншуем. Это вельмі цудоўная навіна. І я так разумею, што сітуацыя з легалізацыяй вырашылася, бо
тяжело было. Сначала был отказ, потому что подали Литва готова перекинуть его сюда, а Польша нет. И мы пришли через Юту, была свадьба, в час 15 расписывались, свидетельницами была Коллегова, если знаете такую, Коллегова, и Юля Слівко. Ну што ж, дзякую вам вялікі, жадаю здароўя, жадаю таксама веры ў сябе і няхай усё складзецца, няхай будзе шчаслівая будучыня. У нашай студыі быў Вадзім Ермашук, блогер Вадзімаці. Ну і мы праходзім да іншай тэмы. Японія сустракае адно з самых доўгачаканых прыродных цудаў. Сезон квітнення сакуры. Сёлета ён стартаваў на 5 дзён раней, чым летась. 24 сакавіка метэаролагі афіцыйна зафіксавалі першыя кветкі на эталонным дрэве ў святыні Ясукуні ў Токі. Далікатна-ружовыя пялёсткі, сімвал вясны і аднаўлення стагоддзямі натхняюць японцаў ды прыцягваюць мільёны турыстаў з усяго свету. Далей без каментара. Дзякуй вам. Сапраўды натхняльнае відовішча. Зусім хутка квецень на дрэвах парадуе нас у Беларусі. На гэтай вясенняй ноце завяршаем студыю Белсат, але найперш нагадаю спадарству пра наш тэлеграм-канал. Наведаць яго можна праз QR-код, бачны на вашых экранах. Найцікавейшыя ж з сацыяльных сетак Белсат ужо цяпер у нашым эфіры. Вашай увазе Белсат онлайн. Беларусы замежжа працягваюць ушаноўваць дзень волі. У самым сэрцы Варшавы прайшоў велічны марш у гонар 107-й гадавіны абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Асаблівай падзеяй было шэсце з гіганцкім бел-чырвона-белым сцягам, даўжыня якога склала 330 метраў. З вышыні гэта выглядала сапраўды ўражальна. Відэа глядзіце на нашай старонцы ў тэлеграме. Гэта ўсё будзе адбывацца вельмі хутка. Жыве Беларусь! Упершыню ад пачатку хваробы папа Францішак з'явіўся на людзях, даўшы вернікам надзею і радасць. У сярэдзіне лютага папу шпіталізавалі, а ў сакавіку яго падключалі да апарата штучнай вентыляцыі лёгкіх праз пагаршэнне дыхання. Аднак цяпер стан папы паляпшаецца. Што вядома пра здароўе пантыфіка і як ён пачуваецца цяпер, глядзіце ў відэо ў інстаграме Белсату.
Навукоўцы знялі неверагоднае відовішча. Васьміног асядлаў акулу і пракаціўся на ёй верхам ля берагоў Новай Зеландыі. Мака – самая шпаркая акула ў свеце. Яна можа перамяшчацца з хуткасцю больш за 70 км на гадзіну і здольная выскокваць з вады на 6 метраў. Звычайна яна палюе на рыб і кальмараў, але падобна гэты васьміног абраў яе не як драпежніка, а як сродак перамяшчэння. Відэа глядзіце на старонцы Белсат у інстаграме. Бразильская спевачка Таці Герл доказала, што клопат важнейшы за шоу. Падчас канцэрту яна заўважыла ля сцэны сабаку і, ведаючы, які стрэс выклікаў у жывёліны гучны гук і яскравыя спышкі, адмяніла запланаваны феерверк. Спевачка нават захацела ўзяць сабаку да сябе, аднак неўзабаве аб'явіўся яе гаспадар. У інтэрнэце ўчынак Таці Герл назвалі прыкладам сапраўднай чалавечнасці. Відэа шукайце на старонцы Белсату ў інстаграме. Гэта была ўся інфармацыя на сёння. Дзякуй спадарству за прагляды. У студыі для вас працавала Юлія Лабанова. Зычу добрага вечара і да сустрэчаў.